Міхась, ці ти чуєш мене? Тобі подобається, куди я накерувала шлях твайго лёсу? Я, твоя мара. Ты ж заўсёды меў мару дайсці да халоднага мора і да цёплага, пабачыць іх уласнымі вачыма. Ты прагнуў адкрыццяў, вандровак. Ты хацеў пабачыць свет, і ты яго пабачыш. Свет вялікі і не заўсёды светлы. Я адчыняю перад табою шляхі ў мноства сусветаў, які ты абераш. З кім ты пойдзеш, ты яшчэ не ведаеш. Я таксама, але ж я бачу, як перада мной паўстае новы, вялікі сусвет. Сусвет гераічных дзеянняў і новых выпрабаванняў, кахання і барацьбы, адкрыццяў, дасягненняў і новых уяўленняў аб сабе і свеце вакол. Новых ведаў і новых вяршынь, але ж і новых пастак, падзенняў і пераадоленняў. Я жадаю цябе і ўсім, хто з табою, моцы на маіх шляхах, бо толькі так куецца дух і нараджаецца душа.